У эфіры Белсату кароткае выданне навінаў серады 22 траўня. У студыі працуе Александр Баразенко. Вітаю. Пастка ад губазіку. Сілавікі маглі зашыць вірус у базы падпісальнікаў незалежных медыяў, якія ўкінулі учора ў публічную прастору праз падкантрольныя тэлеграм-каналы. Магчымую наяўнасць траянскай праграмы, што збірае персанальныя дадзеныя, выявілі журналісты нашай Нівы. І хоць падазрэнні база выклікала толькі ў адной са шматлікіх антывірусных праграмаў, мы раім не спампоўваць далучаныя сілавікамі файлы на свае прылады. Нагадаю, учора падкантрольныя сілавікам тэлеграм-каналы пачалі распаўсюд базы дадзеных асобаў, якія былі актыўнымі ў акаунтах незалежных медыяў. У іх далучаная інфармацыя, што збіраецца сацыяльнымі сеткамі аўтаматычна і перадвызначана ёсць адкрытаю. Паўла Леміха, каталіцкага святара Шуміліна, не выпусцілі за кратаў па заканчэнні 10 сотняў адміністратыўнага арышту. І учора зноў асудзілі, паведамляе каталік BY. Вынікі паседжання і выстаўленыя абвінавачванні не паведамляюць ні прыхаджанам, ні духавенству. Нагадаю, святароў Паўла Леміха і Анджэя Юхневіча затрымалі 8 траўня за нібыта падрыўную дзейнасць супраць беларускай дзяржавы. Пазней ім прысудзілі 10 і 15 сотняў адміністратыўнага арышту. Чэшскае піва пад забаронаю. І не толькі яно. Урад Беларусі абнавіў спіс тавараў з гэтак званых несяброўскіх краінаў, забароненых да ўвозу і продажу ў Беларусі. Згодна са зменамі ў пастанову ад 2021 года, цяпер нельга завозіць і прадаваць у Беларусі тавары з Латвіі, Літвы, Эстоніі, Чэхіі і Польшы. Пад забароную піва, мінеральныя і газаваныя воды, касметычныя сродкі і хатняя хімія, посуд, мужчынскае адзенне, скураны абутак і нават капелюшы. Прэсавая служба лукашэнкаўскага ўраду ўжо традыцыйна назвала гэткія захады адказам на абмежавальныя крокі, уведзеныя Літвой і Латвіяй, а таксама на падвышэнне еўразвязам імпартных мытаў на беларускую аграпрадукцыю. Расія пачала ядравыя вучэнні паблізу мяжы з Украінаю, заявілі ў расійскім Мінабароны. Подле заявы ведомства, ракетныя злучэнні паўднёвай вайсковай акругі адпрацоўваюць атрыманне боепрыпасаў для комплексаў «Іскандер» і рыхтаванне да ракетных запускаў тактычнай ядравай зброі. Гэта адзін з этапаў вялікіх ядравых вучэнняў. Раней Пуцін і Лукашенка заяўлялі, што да іх далучыцца і войска Беларусі. Расія спрабуе перакройваць межы. Гэтым разам прэтэндуючы на тэрыторыю краінаў НАТО, зазначае выданне Moscow Times. Згодна з пастановай ураду, Расія мае намер у аднабаковым парадку змяніць межы з Літвою і Фінляндыяй, абвесціўшы сваімі тэрытарыяльнымі водамі частку акваторыі Балтыйскага мора на ўсходзе фінскай затокі, а таксама паблізу гарадоў Балтыйск і Зеленаградск у Калінінградскай вобласці. Аўтары праекту сцвярджаюць, дзейныя геаграфічныя каардынаты, прызначаныя яшчэ ў часы СССР, цытата, «не ў поўнай меры адпавядаюць сучасным геаграфічным абставінам». У літоўскім МЗС такія дзеянні назвалі, цытата, «наўмыснай правакацыяй» з мэтаю запужаць суседнія краіны і іхнае грамадства. Там нагадалі Расіі пра ўзятыя ёю міжнародныя абавязанні і падпісаныя дамовы. Расія ударыла дронамі камікадзе па Сумскай вобласці. Паводле інфармацыі мясцовых уладаў, мішэнню былі энергетычныя аб'екты ў гарадах Шостка і Канатоп. У выніку удару абласны цэнтр на пэўны час застаўся без электрычнасці. Пры гэтым ва ўкраінскім генштабе паведамілі пра збіццё ўсіх 24 запушаных расейцамі беспілотнікаў. Пад ракетны ўдар трапіў Пакроўск Данецкай вобласці. Там ракета «Іскандер» прыляцела ў двор прыватнага дому. Загінула сямейная пара, іхнае 10гадовае дзіця атрымала раненні. Іспанія, Ірландыя і Нарвегія абвясцілі афіцыйнае прызнанне дзяржавы Палестына. Улады Нарвегіі патлумачылі такую пастанову жаданнем мець справу са сфармаваную адзіную дзяржаваю на базе палестынскай аўтаноміі, а не, цытата, «дзяржаваю Хамасу». На гэты момант незалежную дзяржаву Палестыну прызнаюць 146 са 193 краінаў-чальцоў ААН. Сярод іх краіны Еўропы – Балгарыя, Вугоршына, Кіпр, Польша, Румынія, Славаччына, Чэхія і Швецыя. Пра гэткія ж намеры раней заяўлялі Мальта і Славенія. У адказ на такія заявы Ізраіль адклікаў сваіх амбасадараў з Нарвегіі і Ірландыі для кансультацыяў. Улады краіны заявілі, што прызнанне Палестыны стане, цытата, «узнагародаю для тэрарызму», якая паменшыць шансы на ўрэгуляванне канфлікту ў Газе шляхам перамоваў. Шампанскае, вытанчаныя пачастункі, зона рэлаксу і нават абутак, каб пагрызці. У ЗША да свайго першага рэйсу рыхтуецца авіякампанія, што спецыялізуецца на транспартаванні сабакаў.
Чатырохлапыя пасажыры, як сапраўдныя чальцы сям'і, заслугоўваюць магчымасці вандраваць з камфортам і без стрэсу ад кратаў і багажных адсекаў, упэўненыя новыя авіаперавознікі. Свой першы палёт Bark Air здзейсніць заўтра з Нью-Йорку ў Лос-Анджелес. Плануецца ажыццяўляць як унутраныя амерыканскія, так і замежныя рэйсы. Цэны на квіток бізнес-класу для аднаго пасажыра і ягонага чалавека стартуюць ад $6000. Такая вось чатырохлапая Дольче Віта. І гэта ўсе навіны ў кароткім выданні. Падрабязней аб развіцці падзею, як заўсёды, распавядуць мае калегі ў вечаровым эфіры аб'ектыву і студыі Белсат. Калі вы глядзіце нас на Ютубе, заклікаю ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, каб яго пабачыла як мага болей гледачоў. Але не забывайцеся на ўласную бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.